21 красавіка у Гомелі пройдзе экамарафон. Беларуская федерация легкой атлетики открыла регистрацию на спортивную падзею. Жадаючым паўдзельнічаць будуць прапанаваныя тры дыстанцыі – 42, 21 и 4 километры. Зарегистрироваться на удзел у спаборніцтвах можна уже зараз на сайте ekomarafon.by. Прадугледжана оплата стартавага узносу. Чым бліжэй да даты марафону, тым вышэйшая будзе яго сума.